Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько. Хвала Христу, вітаем вас на чарговым выпуску нашай праграмы «Сем сакраментаў касцёла». У студыі працуюць Надзя Бука і наш аўтар праграмы ксяндз-канонік Юрый Санько, прубач парафіі Святой Троіцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Хвала навекі. Вітаю ўсіх вас, паважаныя радыёслухачы і ўсіх, хто нас глядзіць пры дапамозе YouTube. Сёння ў нас тэма гэта сакрамент намашчэння хворых, але перад гэтым хочацца спытаць, таму што да нас дасылаюць свае пытанні, дзякую вам вялікі за іх, і яно гучыць так, як хвала Христу, да нас звяртаецца адна з слухачоў Радыё Марыі. У мяне ёсць пытанне, ці лічыцца грахом і ці можна жанчыне прыступіць да сакраменту споведзі, калі ў яе па медыцынскім паказанні пастаўлена ўнутрыматачная спіраль, якая з'яўляецца сродкам кантрацэпцыі. Дзякую, вось такое пытанне. Канешне, вельмі важнае пытанне. Дзякуй вялікі, што ёсць гэтая зваротная сувязь, таму што ахапіць увесь спектр пытанняў, які датычаць нашага штодзённага жыцця, гэта немагчыма за перадачу, таму пытанні, якія найбольш турбуюць вас, вы дасылаеце. Дзякуй вам за гэта. Канешне, жанчына, калі мае спіраль пастаўленую, яна павінна абавязкова зазначыць пра гэта святару. Гэта сродак кантрацэпцыі і святар наўрад ці зможа адпусціць ёй грахі, пакуль гэтая спіраль знаходзіцца ў жанчыне. Гэта вельмі важнае пытанне, таму што лекары па розных прычынах могуць чалавеку вытлумачыць, што гэта нармальна, таму што там якіясьці паказчыкі здароўя, гэтак далей. Аднак і жанчына тады супакойваецца, ідзе да споведзі, і лекар сказаў, што так павінна быць. Усё. Не, так не павінна быць. І што б не сказаў лекар, мы павінны зазначыць гэта святару на пачатку споведзі, сказаць, што ёсць вось такое здарэнне, так можна сказаць, што ёсць гэтая спіраль. Не ўкрываць, таму што калі чалавек не кажа пра гэта, споведзь будзе неважнай, споведь будзе свінтакратскай, і гэта вялікі грэх. Таму споведь трэба пачынаць ад гэтага. Дзякуем вялікі за адказ, ксяндз Юрый. Зараз мы прыступаем непасрэдна ўжо да пытанняў нашай праграмы, і я нагадваю, што тэма гэта сакрамент намашчэння хворых. І першае пытанне: ці можна прымаць сакрамент намашчэння чалавек, які не знаходзіцца пры смерці, ці які наогул здаровы? Было такое ў жыцці касцёла, у гісторыі касцёла, што сакрамент намашчэння хворых меў назву сакрамент астатняга намашчэння. І тады мова ішла пра тое, каб гэты сакрамент удзяляць людзям, якія ўжо на парогу смерці, якія рыхтуюцца да адыходу ў вечнасць. Сёння касцёл увёў гэтыя не столькі папраўкі, але карэктыроўку, тлумачэнне, і сёння мы, пачынаючы з другога Ватыканскага сабору, называем гэты сакрамент не астатняе намашчэнне, а намашчэнне хворых. І таму чалавек, які нават не знаходзіцца на парозе смерці, але, напрыклад, перажывае цяжкую хваробу альбо проста у старэйшым узросце, ён можа прымаць сакрамент намашчэння хворых. Дзякую. Калі ў чалавека ковід, ён у цяжкім стане, ксёндз адмаўляецца ехаць да яго, бо баіцца захварэць, ці можна трымаць сакрамент намашчэння удалённа альбо па тэлефоне? Сакрамент намашчэння хворых звязаны з намашчэннем. Праз тэлефон мы павінны памятаць, што праз тэлефон сакраменты не ўдзяляюцца, ні адзін сакрамент не ўдзяляецца. Няма такой магчымасці, каб удзяліць, напрыклад, сакрамент хросту дыстанцыйна. Вось. Іншыя сакраменты, таксама і сакрамент намашчэння хворых. Гэта немагчыма. Калі чалавек хварэе, то можна папрасіць у святара аб малітве. Тэлефанічна, патэлефанаваць, вытлумачыць сітуацыю, і святар у бліжэйшы час, калі пойдзе на святую імшу, альбо ахвяруе святую імшу, альбо будзе маліцца за чалавека ў сваіх прыватных інтэнцыях, у сваіх прыватных малітвах. Аднак сакраменты не ўдзяляюцца праз тэлефон.
Ну, а ці былі такія выпадкі, што ксёндз адмаўляўся ехаць да больнага чалавека? Складана я на сваёй практыцы такіх здарэнняў не было, але ведаю святароў, якія ехалі. Ведаю святароў, якія ехалі, таму што святар ён і служыць дзеля таго, каб падтрымаць чалавека. А духоўны стан ён вельмі важны, асабліва ў такіх цяжкіх хваробах. Ці трэба ісці да споведзі перад удзяленнем сакраменту намашчэння? Увогуле сакрамент намашчэння хворых ён звязаны таксама з сакраментам споведзі. Канешне, калі мы просім святара, каб ён прыехаў да нашага хворага, найчасцей я задаю пытанне, ці чалавек зможа паспавядацца, у якім ён стане, ці ён чуе, ці ён размаўляе, ці ён зможа прыняць святую камунію, таму што сакрамент намашчэння хворых звычайна таксама спалучаецца з вятыкам, з удзяленнем святой камуніі па-за святой імшой. Калі чалавек не можа, напрыклад, прыняць па стану здароўя святую камунію, то тады толькі адбываецца намашчэнне хворага. І калі чалавек не можа паспавядацца, ёсць таксама, ён, напрыклад, не чуе, альбо ўжо цяжкі стан, і ён не можа вызнаць, прамовіць нават свае грахі, то тады удзяляецца такая генеральная абсалюцыя, калі чалавеку адпускаюцца грахі. Калі ён прыходзіць, напрыклад, набіраецца здароўя і акрэпне, і зможа ўжо паспавядацца, тады святар зноў прыязджае, адбываецца споведзь. Калі не, то гэта таксама вялікая ласка, і чалавек адыходзіць у вечнасць падрыхтаваны. Зразумела. А ці практыкуецца ўдзяленне сакраменту намашчэння дзецям? Сакрамент намашчэння хворых. На жаль, сёння ёсць так, што дзеткі таксама хварэюць, і хварэюць сур'ёзнымі захворваннямі, і, канешне, гэта вельмі добра, што бацькі шукаюць гэтага паратунку менавіта ў касцёле. Канешне, можна ўдзяляць сакрамент намашчэння хворых і дзецям. Гэта не значыць, што калі, напрыклад, звычайна ОРЗ, якаясь такая сезонная хвароба, і мы будзем весці ўжо да святара. Не, тут ідзе мова пра сур'ёзныя захворванні, і таму нават раіцца, каб таксама падтрымаць дзіцятка. Можа, яно нават часам і не разумее самого сакраменту, што адбываецца, аднак таксама гэта і падтрымка такая духоўная для бацькоў, якія суперажываюць разам з дзіцём, перажываюць гэтую хваробу. Таму няма такіх абмежаванняў. Калі чалавек хоча атрымаць сакрамент намашчэння, але доўгі час ужо не ходзіць у касцёл, напрыклад, па стане здароўя альбо пандэміі, і ўвогуле не ходзіць, даўно не было яго ў парафіі, то да каго трэба яму звяртацца, каб атрымаць гэты сакрамент? У лісце святога Якуба напісана: калі хтосьці хварэе з вас, няхай паклічуць прэзбітараў касцёла, яны намасцяць хворага алеем, каб падтрымаць яго. Тут можа быць знаёмы святар, можа быць той, каго мы ведаем, святар з касцёла, у які мы датэлефанаваліся, напрыклад. Калі ў Мінску столькі парафій, не заўсёды ясны падзел, дзе гэтая вуліца да якой парафіі належыць. Таму у нас няма тут, можа, такіх яшчэ пытанняў святар, калі ідзе мова, таму што найчасцей ўсё ж гэта людзі у такім, у цяжкім стане знаходзяцца, і тады святар адразу выязджае. Не будзе выясняць, якая гэта вуліца, да якой парафіі вы належыце, а чого вы да мяне тэлефануеце. Святар гэтым займацца не будзе. Таму святар вызначае час і адразу едзе да хворага. Калі чалавек доўгі час не быў у касцёле, таксама для родных, знайдзіце хвілінку, каб паразмаўляць, альбо дапамагчы яму зрабіць рахунак сумлення, падрыхтавацца да споведзі, таму што па розных прычынах чалавек можа ўсё жыццё не хадзіў у касцёл, а вось гэты момант, які яго дапамог яму, хвароба
таксама можа дапамагчы чалавеку уразумець сваю слабасць, што не ўсё залежыць ад яго ў гэтым свеце, і ён тады шукае паратунку у Бога. Адкрываецца яму вось гэтая ласка, разуменне, што Бог, ён з'яўляецца творцам, тады чалавек жадае прыступіць да споведзі. Тады такому чалавеку трэба дапамагчы падрыхтавацца, зрабіць рахунак сумлення і падрыхтавацца да споведзі, да разумення вось гэтай сустрэчы з Богом. А вось калі раптоўна памёр і не атрымаў сакрамент намашчэння, ці будзе шлях да неба даўжэйшы? Ну, ведаеце, тут складана сказаць, што калі ты, ўсё залежыць ад жыцця чалавека. Таму, канешне, сакрамент намашчэння хворых, мы кажам, што гэта сакрамент, які дапамагае чалавеку ў складаных умовах перажываць хваробу, духоўна ўзмацняе яго, і з іншага боку таксама дапамагае падрыхтавацца да пераходу ў вечнасць, калі гэта, напрыклад, цяжкі стан, ужо такі чалавек у старэйшым узросце, вось, узмацняе яго. Але найчасцей мы кажам пра гэтае духоўнае ўзмацненне менавіта тут і зараз, на зямлі, у перажыванні гэтай хваробы. А які шлях даўжэйшы ці карацейшы, я думаю, што даведаемся, калі самі трапім ужо на неба, вось, і тады можна адказаць на гэтае пытанне. Таму так, больш мова ідзе пра падтрымку чалавека тут на зямлі, каб ён перажываў гэтую хваробу, разумеў яе, мог ахвяраваць за сваіх родных і блізкіх вось свае цярпенні. А як выглядае брат намашчэння хворых? Ён складаецца з некалькі частак. Канешне, тое, што мы ўжо казалі, намашчэннях гэта споведь. Тады святар прыходзіць, ён просіць, каб родныя і блізкія пакінулі святара з хворым. Святар яго спавядае. Пазней можна запрасіць і пажадана запрасіць родных таксама, хто прысутнічае дома, каб прыйшлі ўжо пасля споведзі, і тады адбываецца сам абрад намашчэння хворых. Ёсць спецыяльныя малітвы, благаслаўленне алею, калі алей звычайна благаслаўляецца ў Вялікі чацвер, і святары маюць гэты алей на святой імшы хрызма, калі асвячаецца алей хрызма і алей хворых. Вось, і ёсць малітвы падрыхтаваныя, пазней сама малітва таксама намашчэння хворага, пасля намашчэння малітва, і тое, што сказаў, што звычайна, калі чалавек можа прыступіць да камуніі, то спалучаецца таксама удзяленне вось гэтага вятыку к святой камуніі па-за святой імшой. Святар заўсёды тады, таму ён загадзя даведваецца, ці чалавек можа прыступіць да споведзі, ці ён можа прыняць святую камунію, каб прывесці цела Хрыстовае менавіта да хворага. Дзякуем вялікі. Гэта было апошняе пытанне ў нашай праграме. Вялікі дзякуй усім тым, хто нам дасылае свае пытанні, і вы можаце і далей гэта рабіць. Мы заўсёды ідзем насустрач, і калі мы не адкажам у наступным выпуску, то абавязкова адказ будзе атрыманы. Дзякуй вялікі. Таксама я хацеў бы падзякаваць ад свайго імя, таму што вось гэта зваротная сувязь, яна робіць нашыя эфіры, нашыя перадачы яшчэ больш жывымі, таму што тады мы сапраўды разам шукаем адказы на тыя турбуючыя пытанні, якія у нашым сэрцы. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз. Няхай добры Бог благаслаўляе. І да сустрэчы ў наступным выпуску. Сем сакраментаў касцёла. Размова з ксяндзом-канонікам Юрыем Санько.